Прывітанне, я з радасцю прымаю выклік ад платформы літара А і чытаю верш паэта Антона Францішка Брыля «Таліесін». Я быў вялікім аленем, я быў раскідзістым дрэвам, я быў пустэчы бязмежнай, я быў другвою заклятай, я быў блукаючым ценем, я быў далёкім напевам, я быў суровую вежай. Я быў вішнёвую хатай, я быў рачною вадою, я быў сурою зямлёю, я быў прыўкрасным чаборам у пекным летнім уборы, я быў ліхою бядою, я быў тугою пятлёю, я быў крывавым разорам, я быў крывёю разоры. Я быў негараным шнурам, чакаў свайго селяніна, я быў падманлівым рэхам, гукаў над багною цёмнай, я быў вярбою панурай, я быў зялёнай лашчынай, раняў цяжкія гарэхі на хвалі сівога нёмна. А ў нёмне рацэ глыбока, каля залатых чаротаў, дзе скарбаў чароўных многа, дзе іх ніхто не чапае, жыве шчупака бібока, дурнейшы з усіх істотаў, і мяса яго дурнога заўсёды на ўсіх хапае. Хто з'еў заклятага мяса, забыўся на ўсё, што ведаў, і гоніць яго няўдача з рання ды да цёмнай ночы, і горка ён стогне часам ад гэтых адвечных бедаў, ды ціха нябога плача, ды ціха сабе шапоча. Я быў чароўную чапляй, сядзеў на казачным муры, я быў дзівосную гусю, ляцеў па сонечным небе, я быў навостранай шабляй з выявай князя Батуры, я быў самой Беларусю. У бульбе, вадзе ды хлебе. Я быў здаровы ды цэлы, я быў разумны і здольны, я ведаў ад бедаў лекі, я дзівы чыніў ды цуды, я быў магутны, смелы, я быў шчаслівы ды вольны, я быў калісь чалавекам, здаецца, болей не буду. Я хачу кінуць выклік тром людзям, якія мусяць цягам 3 дзён пастарацца запісаць на відэа свае улюблёныя вершы. Гэтыя людзі — гэта Яўген Барышнікаў, Алесь Кот Зайцаў і Лявон Артурович Вольскі.